Ён праверыў ход работ на 2 новых жывёлагадоўчых аб'ектах саўгаса камбіната «Зара». Будаўніцтва свінакомплекса на 24 тысячы галоў плануецца завяршыць у наступным годзе. Плануецца, што гэты аб'ект будзе самым высокатэхналагічным у гаспадарцы. Адметнасць – сістэма замкнёнага цыкла і сучасны ўзровень біялагічнай абароны. Для того, чтобы шло развитие, нам всегда говорят забивать гвоздь. Не будет строительства, не будет развития. В каждой области наработаны программы. И вот у меня интерес такой, что это как реализуется, чтобы те сроки, которые были поставлены главой государства, эти объекты были выведены. Видите, очень удачно выбран по свиноводческому комплексу место расположения. Но тут специалисты, конечно, высочайшего класса. Подобрали они подрядчика рядом Мозырский, все размещено. Имеют подрядчик не только строители, но и производство железобетона. Поэтому идут в графике. Другая кропка ў маршруце – будаўнічая пляцоўка малочна-таварнага комплексу на 1200 галоў. На тэрыторыі каля аграгарадка Рудня пабудуюць кароўнікі, даільна-малочныя блокі, прафілакторыі для цялят. Будаўніцтва ажыццяўляецца за кошт бюджэту горада Мінска і вобласці і часткова за ўласныя сродкі. З'яўленне адразу 2 сучасных аб'ектаў дасць магчымасць прадпрыемству нарошчваць аб'ёмы вытворчасці, рэалізоўваць запатрабаваную на рынку прадукцыю і як вынік умацоўваць эканамічнае становішча.